Добрый вечер, спадарства. Леди и джентльмены, мадам и месье, сёння ў час поўні мы станем сведкамі музычных хрэсьбінаў новай зоркі нашай краіны. Дарагія дачкі і сыны любай Кубы, сустракайце Руй Сантаса і ягонага таварыша, яшчэ адну зорку, бо яны зноў разам, і разам яны як адно цэлае. І такую салодкую парачку яшчэ трэба пашукаць ва ўсёй Гаване. Шаноўная публіка, сустракайце Руй Сантаса і Тито Гарсія. Покажите им, хлопчики. Добрый вечер, Гавана. Сёння мы гучна заявім аб нашым праве на трызненне і ўтопію. Гавана, паўстань!